Шановні сябры, тыдзень застаўся до Дня волі, до дня 25 сакавіка, якое з'яўляецца самым вялікім святам для кожнага беларуса. Гэтае свята вельмі велічнае для ўсіх нас, асабліва калі ўлічваць тое, што гэта юбілей. 100 гадоў аднаўлення беларускай дзяржаўнасці, 100 гадоў Беларускай Народнай Рэспублікі. Заўжды в часы Александра Лукашенко, калі ён меў уже уладу над нашай зямлёй, в гэты дзень адбываліся шэсці. І асноўныя высілкі і па арганізацыі гэтых шэсцяў і ўдзеле ў іх, натуральна, неслі беларускія нацыяналісты. Вось першую чаргу я і звяртаюсь да беларускіх нацыяналістаў, бо гэта наш дзень, дзень волі. Я буду заўжды ганарыцца тым, што быў заяўнікам Дня волі в 1996 годзе. Менавіта з таго года і запачаткавалася гэта традыцыя шэсцяў па Менску, сталіцы Беларусі. Сёлета мы будем праводзіць марш годнасці і волі. Запрашаю на гэты марш всех тых людзей, якія цудоўна разумеюць, што сёння беларусы пазбаўлены праў і свабодаў. Тых людзей, якія не здрадзілі нашай бацькаўшчыны і здольны адстойваць інтарэсы беларускага народа. Я ведаю, што Мікалай Статкевіч звяртаецца в першую чаргу да тых групаў насельніцтва, якія сёння пад ударамі лукашэнкаўскай дыктатуры. І гэта правільна. Але ж звяртаю увагу беларускіх нацыяналістаў на тое, што Дзень волі заўсёды быў менавіта беларускім нацыянальным святам. І ён мусіць быць такім і в 2018 годзе, годзе юбілея. Мы ведаем, што свабода, яна не даецца проста так. 25 сакавіка адсюль пачнецца абсалютна мірнае шэсце, таму што в этот дзень ніхто не будзе рабіць рэвалюцыю. Але дзеля того, каб была будучыня ў нашай краіне, гэтая акцыя мусіць адбывацца вельмі годна. Часам кажуць, што яна будзе нешматлікая. Не так важна, колькі людзей прыйдзе. Больш важна, як людзі будуць адчуваць себя ці вольнымі людзьмі беларусамі, ці рабамі. Бо вырашаюць не колькасць. У 2004 годзе вымушаны быў прыкавацца на цэнтральнай плошчы, якая праз 2 гады стала плошчай Каліновскага. Там не было масавасці. Але я вельмі спадзяюся на падтрымку менавіта беларускіх нацыяналістаў. І мы мусім быць 25 сакавіка о 12 гадзіне на адной з цэнтральных плошчаў нашай сталіцы, плошчы Куба-Коласа, бо гэта патрабуюць наша краіна. В 1996 годзе Нацыянальны аргкамітэт ачоліваў Васіль Владимирович Быкаў. В той час поступали погрозы не только Зінону Пазняку, кіраўніку Беларускага народнага фронту, але ж і в адрес Васіля Быкова. Я вельмі за яго хваляваўся, калі адбывалася акцыя. І калі яна толькі пачыналася яшчэ на плошчы Незалежнасці, быў момант, калі я не побачыў, дзе знаходіцца Васіль Владимирович. Это был той момант, калі было незразумела, колькі людзей прыйдзе. Бо в 1996 годзе казалі, што ніхто не прыйдзе, што не буде чырвона-белых сцягоў. Это таксама гучала тады. І я згубіў тады Васіля Владимировича і побачыў его толькі уже на оперным тэатры, дзе адбываўся мітынг. Аказалася, што в той час, калі мы, кіраўніцтва Беларускага народнага фронта, яшчэ заклікалі людзей ісці па тротуарах, Васіль Владимирович спакойна выйшаў на праезжую частку і разам з беларускім народам прайшоў той шлях, які паказаў всему свету, што Беларусь жыве, і мы не будзем ніколі расійскай калоніі. Это пры тым, што ён тады ужо был чалавек не толькі абсалютна вядомы, уже тады ён хварэў, бо яму нават цяжка было выступаць на мітынгу в оперным тэатры. Але ж ён прайшоў свой шлях з беларускім народам. Тому пытанне да кожнага беларускага нацыяналіста. Дзе ты будзеш 25 сакавіка 2018 года? Бо мы все разом мусим еще раз показать всему свету, что никто не может вырашать лёс белорусского народа без
самого белорусского народа. И мы можем это показать только в один день, в наш день, день 25 соковика, в наш день воли. Тому закликаю вас всех на марш годности и воли в Менску.